калі б ад самага пачатку Паўла Северынца не пасадзілі бы ў турму, і ён узначаліў бы тут дэмсілы, было бы інакш ці было б тое самае? І было бы лепш, конечно, ситуация, але бы переломили, потому что мы не можем переломить европейскую политику. Потому что менавіта европейские политики ставят на тых людей, на якіх яны ставят, и іншых людей не жадаешь. Яны ніколі не падтрымлівалі нацыянальна-дэмакратычную сілу. Тыя сілы, для якіх нацыянальная ідэя Беларусі, ідэя выжывання Беларусі, дзеля новай Беларусі нікуды не была актуальнай. Для іх патрэбна, скажем, Беларусь, так як яны разумеюць, это пад сетамі не нават не ліберальнымі, а псевдоліберальнымі ідэямі. Ідэямі, дзе, скажем, няма месца для этыкі, для маральных нормаў. Владзілі безіматнай каштоўнасці, што страшна. То бок вы маеце пад увагай, што вось гэтыя людзі, якія з'явіліся вакол Ціхановскай, калі яна з'ехала, яны былі ўзгоднены з Западам. Той же Вечорка, Мацкевіч, Мамаева. Іх раней ніхто не ведаў. Так? І тут яны нейкім дзіўным чынам аказваюцца у атачэнні Святланы Ціхановскай. Вось, і потым частка гэтых людзей яна знішчае рэпутацыю дэмруху. І то бок вы хочаце сказаць, што вось гэтыя фігуры яны былі ўзгодненыя з... Не так, оно складаней працэс. А як? Справа тым, што пасля пратэсту, а яшчэ дакладней падчас пратэсту узнікла новая сітуацыя. І мы зусім не новыя. Заўсёды пратэстамі імкнуцца скарыстацца пэўнай сілай. То есть это людзі, якія падыходзяць да палітыкі вельмі цынічна. Якія імкнуцца на гэтым вырашыць нейкія свае інтарэсы. І тое, што гэтыя людзі раптам узніклі, хаця яны практычна не ўдзельнічалі ў пратэстах. Яны правацыравалі пратэсты, як баквыгапоны. Яны запрашалі пад дубінкі людзей з захада адсюль. Абсалютна без адказу. Тады, калі ўжо было абсалютна відавочна, што пратэст будзе задаўлены любымі сродкамі. Вось не хопіць сваіх, стаялі падроздзелы вайсковыя на мяжы расійскія, укрылі іх затапілі, але яны продолжали позывать, продолжали, скажем, это поднять рабочих. Что такое рабочий? Он полностью под контролем на своим предприемством. Он не поспел слова сказать, як уже, скажем, ведаете вся администрация и ведаете, скажем, ты их контролируете, ту же самую администрацию и рабочие это коллективы. То есть это была провокация, яка продолжалася яшчэ, і калі ўжо пратэсты былі падаўлены. У 21 годзе былі яшчэ спробы падняць рабочих. Это поднять их на забойство. Это абсолютно безотказные авантюрные деяния. Аля